Час ад часу мы ходзім і на беларускія службы, але нам патрэбныя і службы па-ангельску, каб мы маглі ўсё разумець, маглі самі чытаць і спяваць. Добра, што нам пайшлі на сосу. Была аб'явлена сёння, што будзе па-англійску адбывацца месца. А для мяне англійская мова – гэта восьмая замежная мова, на якой я размаўляю. Калі, напрыклад, яшчэ далучыць да таго, што я ведаю беларускую мову, то гэта дзявятая будзе мова, замежная, таму што жывучы ў Беларусі і можна пачуць беларускую мову толькі па радыё альбо па тэлевізіі. Андо, ты гэта. Я маю. А ты зможеш гаваць, я